Вас вітае служба інфармацыі і тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Самае пяшчотнае свята вясны. У Гомелі прайшоў урачысты прыём для жанчын рэгіёна. Сакавіцкі лёд каварны, а СВОТ праводзіць прафілактычныя рэйды па вадаёмах. У падарунак беларускам на выхадных чакаецца сонечнае і цёплае надвор'е. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Кветкі, музыка, віншаванні. Святочная атмасфера жаночага дня ўжо ўступіла ў свае правы. Сёння ў Гомелі прайшоў прыём жанчын кіраўніцтвам вобласці. З рук Івана Крупко жанчыны, якія выхоўваюць 5 і больш дзяцей, атрымалі ордэн маці. Таксама са сцэны прагучалі імёны пераможцаў конкурсу «Жанчына года» у розных намінацыях. Аб сакрэце поспеху і формуле «Як усё паспяваць» даведвалася Тацяна Беменёнкава. Калі справа тычыцца самага каштоўнага здароўя, важны не толькі рукі ўрача, але і сэрца кіраўніка. З 2013 года у абласным клінічным кардыялагічным цэнтры такім лідарам стала Вольга Лях. Клопат, энергія і стратэгічны падыход дапамаглі ўстанове неаднаразова станавіцца лепшай у рэгіёне. За гады кіравання Вольгі Лях у кардыяцэнтры абнавілі аддзяленне сасудзістай хірургіі, з'явілася новая рэнтгенаперацыйная і ангіяграфічны комплекс. І гэта тыя инновации, якія ратуют жыцці. Основная задача – улучшить качество оказания медицинской помощи пациентам с БСК. За эти годы, конечно, было многое проделано. Оснастились мы хорошо медицинским оборудованием, провели ремонтные работы. Но что самое главное, я смогла сохранить коллектив и его приумножить. И на сегодняшний день в коллективе работают очень грамотные, очень преданные специалисты своего дела. 45 тысяч пацыентаў праходзіць праз сцены гэтага цэнтра штогод. 9 тысяч жыццяў, якія выратоўваюць у стацыянары. Больш за 4 тысячы аперацый, дзе кожная доля секунды вырашальная. Для Вольгі Лях гэта не проста статыстыка. За кожнай лічбай гісторыя. Кожная пражыта асабіста. Галоўны ўрач упэўнена, сіла кіраўніка не ў жорсткасці, а ў справядлівасці. У гэтай веры крыецца сапраўдная моц жанчыны, якая вядзе за сабой целую команду. Нужно обязательно быть справедливой и любить каждого, ценить каждого. Ведь врач и медсестра, они очень амбициозные люди. Поэтому самое главное – ценить не только профессионализм этого человека, но и видеть в нем человека. Сочетать семью – это вообще возможно? Возможно. Возможно тогда, когда в семье есть поддержка. На конкурс «Жанчына года» рэгіёна паступіла 107 заявак, але спалучэнне таленту стратэга і чуласці ўрача дапамагла менавіта Вольгі Лях атрымаць перамогу ў намінацыі «Паспяховы кіраўнік». Гэта паказчык, што сучасная жанчына-кіраўнік не сталёвая ледзі, а тая, якая умее з'яднаць калектыў. Выхавальніцы жлобінскага дзіцячага сада Алёне Фамянок усяго 20. Малады спецыяліст вырашыла дарыць цяпло і клопат самым маленькім беларусам. Менавіта гэта дапамагло ёй стаць жанчынай года ў намінацыі «Віват моладзь». В приоритете это ценить культуру своей родной страны, также своей малой родины. Сами мы из Жлобинщины, воспитание культуры своего родного города. Ознакомление с культурой, с белорусским национальной одеждой, с белорусской символикой, с гимном Национальной Республики Беларусь. Адна з галоўных частак урачыстасцяў – уручэнне ордэна маці. Як адзначыў Іван Крупко, у нашым рэгіёне вышэйшай узнагародай мацярынства адзначаны звыш 2000 жанчын. Згодна з указам прэзідэнта гэтага года, да іх дадаліся яшчэ 9 жыхарак Гомельшчыны. За гэтай узнагародай бяссонныя ночы і бясконцая павага до детей и радость за их поспехи. Для меня огромная честь получить сегодня эту великую награду государственную. Хочу сказать, что быть матерью 5 детей, 3 дочерей и 2 сыновей – это ежедневный путь, наполненный заботой и огромным счастьем. Хочу сказать огромное спасибо своим родителям, что научили меня любить, а также своим детям, что они выбрали меня быть их матерью. Хочу сказать, что этот орден принадлежит всей моей семье.
Шчаслівая жанчына, шчаслівая сям'я, а як вынік квітнеючая краіна. Сучасная беларуска не проста вобраз, гэта жывая энергія, якая злучае пакаленні, умацоўвае сям'ю і натхняе на подзвігі. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко адзначыў, што нічога больш дасканалага, чым яна, прыродай не створана. Гэтыя словы гучаць як гімн жаночай прыгажосці, яе мудрасці і сіле духу. Тацяна Пімёнкова, Валерій Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». З нагоды прафесійнага свята і з падзякай за службу. Лепшых супрацоўнікаў міліцыі Гомельшчыны адзначылі дзяржаўнымі і ведамаснымі ўзнагародамі. Урачыстыя мерапрыемствы распачаліся з урачыстай традыцыі. Да мемарыяльнага знака супрацоўнікам органаў унутраных спраў, якія загінулі пры выкананні службовага і воінскага абавязку, леглі вянкі і кветкі. Пляцоўкай для святочнай часткі стаў абласны грамадска-культурны цэнтр. Тут праваахоўнікаў і ветэранаў ведамства чакалі віншаванні ад кіраўніцтва вобласці, інтэрактыўныя пляцоўкі і яркі канцэрт. Асноўны вынік якаснай работы органаў – зніжэнне ўзроўню злачыннасці на Гомельшчыне. За 2025 гэты паказчык упаў на больш чым 21%. Пры гэтым раскрыты ўсе цяжкія і асабліва цяжкія злачынствы, сярод якіх забойствы, разбоі і грабяжы. Мы продолжаем положительную тенденцию, которая у нас наблюдается на протяжении последних лет по снижению преступности на территории Гомельской области. Это результат работы, в первую очередь, совместный наш с государственными органами, с руководством Гомельской области, с нашими коллегами из других правоохранительных служб. И, конечно, это заслуга личного состава органов внутренних дел. Основной упор в нашей работе делается на профилактику. Дзякуючы хуткаму рэагаванню і зладжанай працы міліцыі, абстаноўка ў вобласці знаходзіцца пад кантролем. У ліку прыярытэтных напрамкаў на гэты год супрацьстаянне наркагандлю, забеспячэнне грамадскага парадку, а таксама ўзмацненне мер бяспекі дарожнага руху. Напярэдадні 8 сакавіка вуліцы Гомеля напоўніліся водарам вясны. Тюльпаны застаюцца самым запатрабаваным падарункам, а сезонны бізнес прыцягвае сотні прадаўцоў. Каб гандаль быў сумленным, а пакупнік атрымліваў якасны тавар, спецыялісты Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю сумесна з управленнем гандлю аблвыканкама выехалі ў рэйды. Аб кветкавых трендах і захаванні заканадаўства ў наступным сюжэце. Для сям'і Чулковых гарачая сакавіцкая пара – справа звыклая. Вырошчваннем і продажам тюльпанаў гамяльчане займаюцца ўжо 11-й год. За гэты час дасканала вывучылі густы спажыўцоў. Ведаюць, якія гатункі прастаяць даўжэй і якія адценні будуць запатрабаваныя. Сёлета да свята падрыхтавалі вялікую партыю – 10 тысяч кветак. Людям очень нравятся стронголды, желтые, шикарные тюльпаны. Они высокий бутон до 10 сантиметров. Сам тюльпан в районе 60 сантиметров выходит. Более нежные сорта, розовые любят, очень любят прям. Темно-сиреневый, белые – это вообще, особенно молодежь, белые тюльпаны просто обожает. Аднак за ўсёй гэтай прыгажосцю не варта забывацца пра нормы закона. Спецыялісты правяраюць дакументы, выкананне правілаў гандлю і наяўнасць цэннікаў. У цэнтры ўвагі легальнасць пляцовак. Сёлета ў Гомелі імкнуцца стварыць максимально комфортные умовы для усіх. Хочу отметить, что количество площадок сегодня даже сами продавцы отметили выросло на 5 площадок больше, чем в прошлом году. Соответственно, они тоже отмечают, что у них выбор сегодня поторговать без нарушения правил торговли расширен. То есть это не сужено там 20-22 площадки, сегодня их уже целых 28. Сёння ў поле зроку камісіі трапілі больш за 20 прадаўцоў кветак. Асартымент радуе. Тюльпаны розных памераў і колераў. Ружовыя, белыя, фіолетовыя. Кошт у сярэднім 5 рублёў за кветку. В современном мире торговля предпраздничная вышла на новый уровень. Уже реализуются и шоколадные букетики, а также луковицы для выращивания в домашних условиях тюльпанов. Поэтому мониторинг прошел хорошо. Обследование показало, что наши физлица и частники подготовились к реализации. Ну, без нарушений не обошлось, но все устраняли оперативно и на месте.
Гандлёвыя пляцоўкі будуць працаваць да 10 сакавіка. Каб парадаваць жанчын з самай раніцы, у нядзелю гандаль стартуе з 6 гадзін. Вікторыя Шахварстава, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Зімовая рыбалка – задавальненне небяспечнае. Увесну яна небяспечней удвая. А свод папярэджвае, парушэнне правілаў можа каштаваць жыцця. Выратавальнікі рэгулярна праводзяць на рэках і вадаёмах прафілактычныя рэйды. У аперацыі «Пірання» паўдзельнічала і наша здымачная група. Лёд крануўся, спадары рыбакі. Папярэджваюць выратавальнікі асвод. На вадаёмах Гомельшчыны палявання. Аб'ект у кожнага свой. Рыбакі ловяць рыбу, аэраводка «Пірання» высочвае рыбакоў-парушальнікаў. У каманды асвод чарговы прафілактычны рэйд. Не рискуйте своей жизнью. Выходите на лед с индивидуальными спасательными средствами. Непадрыхтаваныя рыбакі замест улову могуць атрымаць штраф да 3 базавых велічынь. Дысцыплінаваныя застаюцца на месцы, а астатнія, убачыўшы правяраючых, кідаюцца на ўцёкі. Сергей Пашук з добрасумленных, з сабой і на сабе ўсё, што трэба, каб злавіць рыбу і застацца ў жывых. На опасный лед не выходим, зачем? Жизнь дороже, так что всегда в жилете, конечно, зацепы есть, веревка, все с собой, скажем так. Рыбачим. Рыбу не ем, ловлю, раздаю. И все как бы. Серьезно? Да. Инстинкт охотника? Ну, не знаю, охотника. Удовольствие получаешь от поклевок. Клев хороший, рыбы много. Ну вот недавно пришел, уже хвостов 7 поймал. Па вясне аматараў зімовай лоўлі яшчэ больш, чым звычайна. Выратавальнікі тлумачаць гэты рыбацкі апетит. Последний лед, но он хочет еще как бы половить рыбу, еще насытиться этим. То есть, как говорится, не наелся, не налижешься, все равно рыбы много не наловят. Но они хотят этот последний лед. Нету таких трофейных рыб, которые стоят жизни. Поэтому, когда активное разрушение тайного льда, все-таки уже не идти на лед, находиться на льду в светлое время суток, брать с собой спасательные средства. На вадаёмах два самыя небяспечныя перыяды – ледастаў і ледаход. Зараз якраз надышоў такі момант. Месцамі таўшчыня лёду яшчэ прыдатная для рыбалкі ад 15 до 30 сантиметров, але ўжо з'явіліся прамоіны і лёд пачаў трашчаць. Самые всегда считались опасными места – это, конечно, на реке. Так как на реке течение, особенно прижимные поворотные, скажем, берега, там течение более сильное, и у берегов всегда там промоины. Если есть период ледостава, это когда лед первый формируется. Он не такой толстый, но он эластичный. Прогибается, но не ломается. Что не могу сказать про лед, который идет в период ледохода. Этот лед не предупреждает, он не эластичный, он хрупкий, и он без предупреждения просто сразу проламывается под человеком. Доводим информацию по водоемам, где промоины, где лед тонкий, где, скажем, течение сильное. Профілактычныя рэйды даюць вынікі. Рыбакі прыходзяць з абсталяваннем не толькі для лоўлі, але і для самаабароны. Дарэчы, сёлета, у адрозненне ад мінулага сезону, даставаць з вады гора рыбакоў выратавальнікам не даводзілася. Людзі сталі больш дысцыплінаванымі і адукаванымі. Смотрю, что наши рыбаки уже слушают нас, не нарушают правила. А галоўнае правіла рыбака не толькі здолець рыбку злавіць, але і прынесці яе дадому. Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Адчуць дыханне старажытнага Китая, не пакідаючы Гомель. Выстава «Жамчужына ўсходу» адкрылася ў карціннай галерэі Вашчанкі. Экспазіцыя прадстаўлена мастакамі сталічнай студыі «Імператарскі сад». Яны працуюць у акадэмічным стылі кітайскага жывапісу гунбі. Яго характэрныя рысы, высокая рэалістычнасць, выразныя контурныя лініі і дэталёвая прарысоўка. Мастак пластамі наносіць мінеральныя фарбы на праклееную паперу ці шоўк, ствараючы вытанчаныя творы. Кіраўнік студыі Наталья Клепикова, адзіны ў краіне выкладчык гунбі. По картинам династии Сун у нас к каждой работе отдельно прикреплен небольшой комментарий, чтобы люди могли посмотреть, прочитать и, наверное, глубже понять, в чем суть этой работы. Учитывая технику, в которой мы работаем, изящность этих картин, ведь китайская живопись гунбе, она признана императорской живописью, поэтому люди, я думаю, что получат большое удовольствие. Выстава умоўна падзелена на дзве часткі. Адна – гэта вучнёўскія копіі работ часоў дынастыі Сун. Гэта 10-13 стагоддзі. Імёны старажытных аўтараў нам невядомыя, але дух часу захаваўся ў кожнай дэталі. Другая частка – погляд сучасных аўтараў на класічныя жанры. Выставка очень интересная, я очень люблю китайскую живопись. Для меня китайская живопись она меня мотивирует учить дальше, ведь это настолько красиво, и каждый мазок имеет свой смысл. Я занимаюсь китайским языком
Да, я уже второй год изучаю его, поэтому мне интересна сама китайская философия, и она и в поэзии, и, как оказалось, и в живописи. Поэтому мне было очень интересно. Для наведвальнікаў выставы правялі майстар-клас. Кожны змог адчуць сябе мастаком і стварыць сваю жамчужыну ўсходу. Выстава працягнецца да 24 мая. Сонечнае надвор'е стане падарункам для беларусак да 8 сакавіка. У бліжэйшыя дні вясна парадуе цяплом, як у красавіку. Сімвалічна тое, што адказнасць за кіраванне надвор'ем у святочныя дні бярэ на сябе антыцыклон з мужчынскім імем – Яніс. Ён і забяспечыць вышэйшыя за сярэднія шматгадовыя паказчыкі тэмпературы. У бліжэйшыя суткі і 8 сакавіка у рэгіёне будзе без ападкаў. Уначы і раніцай месцамі магчымы слабы туман і галалёд. На дарогах галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы складзе ад 0 да -6. Удзень будзе ад 4 да 9 вышэй за 0. Па папярэдніх прагнозах на наступным тыдні будзе ясна і сонечна і да 12 цяпла. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В областном центре судебные исполнители взыскали с частного таксопарка долг по зарплате. Гомельчанин после увольнения из сервиса такси недополучил от бывшего работодателя около 3000 белорусских рублей. Мирным путем достичь договоренности не удалось. Тогда мужчина обратился в департамент госинспекции труда. Ведомство вынесло решение взыскания задолженности, однако компания добровольно выплачивать деньги не спешила. Тогда дело перешло к судебным исполнителям. Чтобы побудить должника к оплате, были арестованы счета предприятия, а его руководителю ограничили выезд за границу. Также был установлен запрет должностным лицам должника юрлица на право управления транспортными средствами. Осознав ситуацию, бизнесмен незамедлительно погасил всю сумму задолженности. В Житковичском районе произошло столкновение автомобилей. Водитель КАМАЗа двигался по автодороге Минск-Микошевичи. По предварительной информации отвлекся от управления и врезался в попутно двигавшийся автомобиль «Лада». В результате столкновения водитель легкового автомобиля с телесными повреждениями доставлен в больницу. В Рогачевском районе в результате возгорания в бытовке пострадал мужчина. Инцидент произошел в агрогородке Тихиничи. С признаками отравления продуктами горения мужчина был госпитализирован. Причина происшествия устанавливается, подразделения МЧС не привлекались. Уважаемые зрители, в случае пожара сообщите о случившемся спасателям по телефону 112. Если возгорание небольшое, попытайтесь потушить его самостоятельно. Если потушить не удалось, эвакуируйтесь, прикрывая органы дыхания мокрой тканью. Пригнитесь как можно ближе к полу, там концентрация дыма будет меньше. Помогите покинуть помещение детям и пожилым людям. Закройте за собой окна и двери. Соблюдайте правила пожарной безопасности, берегите себя и своих близких. В Калинковичах горел легковой автомобиль. Возгорание зарегистрировано по улице Мира. В результате поврежден моторный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Славия в это воскресенье сыграет первый матч четвертьфинала Кубка Беларуси. Путевку в следующий раунд мазыряне будут оспаривать с Дзержинским Арсеналом. Встреча пройдет на стадионе Дюсш номер 2 в Калинковичах. Начало в 16:00, вход свободный. Тем временем Гомель провел очередной товарищеский матч. Подопечные Андрея Горовцова разошлись миром в поединке со Смоленской «Искрой». Счет в матче так и не был открыт. На табло после финального свистка горели стартовые 0:0. Следующий товарищеский матч Гомель проведет в субботу, 7 марта, с тем же соперником. Игра начнется в 11:45. Гомельская «Энергия» 7 марта стартует в плей-офф. В четвертьфинале команде предстоит серия до 2 побед против Западного Буга. Первая игра в Бресте, а уже 18 числа соперники встретятся в Гомеле. При равном счете после 2 поединков решающая встреча состоится в городе над Сожем 25 марта.
Ирина Шаманович и Мария Козырева завершили выступление на турнире из категории ВТА-125 с призовым фондом $115 тысяч в турецкой Анталье в парном разряде. В полуфинале белорусско-российский тандем уступил французско-аргентинскому дуэту Эстель Кашина Николас Фоса Уэрга 4-6-4-6. По ходу первого сета белорусы и россиянка вели 3-0 и 4-1, однако затем они отдали 5 геймов к ряду, что привело к проигрышу. Во второй партии борьба тоже носила упорный характер, но соперницы сделали на 1 брейк больше, благодаря чему закрыли матч. Белорусы завоевали 4 медали на старте финального этапа Кубка России по конькобежному спорту в Коломне. В активе наших спортсменов 1 золотая и 3 серебряные медали. Победу в командном спринте у женщин одержали Доминика Кухарчик, София Татуревич и Анна Домарадская. В этом же виде программы у мужчин второе место заняли Андрей Ильютик, Егор Домарадский и Игнат Головатюк. Кроме того, Анна Домарадская показала второй результат на 500-метровке, а на дистанцию 3000 метров серебро взяла Полина Сивец. Белорусские атлеты начали выступление на втором этапе Кубка мира по спортивной гимнастике, который стартовал в Баку. В первый день турнира состоялись квалификационные соревнования в 3 видах программы у мужчин и на 2 снарядах у женщин. В отборе вольных упражнений Егор Шарамков показал второй результат. В финал прошла сильнейшая 8-ка. В упражнении на брусьях у девушек борьбу за медали продолжат сразу 2 белоруски – София Штыхецкая и Ульяна Кузьменкова. Финалы в Баку пройдут 7 и 8 марта.